Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab stali się my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Ці має сенс життя? Усё часцей гэтае пытанне гучыць з вуснаў сучасных людзей. Ці мае сэнс той лад, які не спаўняе пажаданняў грамадства? Ці мае сэнс палітыка, якая зневажае інтарэсы народаў ці пасобных сацыяльных груп? Ці варта жыць у свеце экалагічна атручаным вышэй за ўсе дазволеныя нормы? Ці варта жыць у сужэнстве, якое ўжо распадаецца? Маладыя людзі пытаюцца, ці мае сэнс жыццё ў грамадстве, якое не забяспечвае ім ніякіх жыццёвых перспектываў. Старыя людзі пытаюцца, дзеля чаго яны яшчэ жывуць на гэтым свеце, калі ўсім перашкаджаюць. Хворыя пытаюцца, ці варта жыць далей, калі няма чым лячыцца, калі хвароба безнадзейная і дні іх палічаны. Вучоныя пытаюцца, ці варта было столькі гадоў вучыцца, калі іх намаганні далёка не заўсёды увенчваюцца поспехам. Рабочыя пытаюцца, ці варта было нарадзіцца, каб усё жыццё так цяжка працаваць. Урэшце з'яўляецца пытанне іншага кшталту. Ці не з'яўляецца жыццё нейкай жудаснай памылкай, прадметам чагосьці капрысу? Бо пасля кожнай радасці прыходзіць сум, пасля кожнага поспеху боль, пасля кожнага набыцця страта, пасля перыяду здароўя хвароба, а пасля кароткага часам жыцця бязлітасная смерць, якая забірае ўсё, што чалавек здабыў у матэрыяльным свеце. Многім людзям жыццё здаецца такім бязлітасна нікчэмным і цяжкім, што на іх думку не варта было і нараджацца. Пытанне пра сэнс жыцця – гэта, здаецца, найважнейшае пытанне для кожнага чалавека. Калі ёсць сэнс, то ёсць мэта, дзеля якой чалавек жыве. Калі ёсць мэта, чалавек знаходзіць сродкі для яе дасягнення, творчую энергію і нават радасць, нягледзячы на шматлікія ахвяры. Дзеля чаго я жыву? Дзеля чаго працую? Дзеля чаго цярплю? Дзеля чаго іду на ахвяры? Усё чалавечае вандраванне – гэта шэраг менавіта такіх вось пытанняў, на які адказ альбо знаходзіцца, альбо не. Такім чынам, усё майстэрства заключаецца ў тым, каб шукаць адказ, каб знайсці гэта найбольш правільны, канчатковы адказ. Павярхоўных адказаў шмат. Я працую, каб зарабіць, жыву, каб быць патрэбным сям'і, грамадству, будую дом, каб мець уласны кут у старасці, збіраю грошы, каб мець адтуль узяць у выпадку патрэбы. Аднак гэта павярхоўныя адказы на кароткі тэрмін, якія не задавальняюць надоўга чалавечае сэрца, створанае наймудрэйшай істотай і прызначанае для бясконцага шчасця. Боскі спаўца. Чалавечае жыццё – гэта суцэльнае пытанне, вялікае і бясконцае. На гэтае пытанне ніхто не даў такога поўнага, вычарпальнага адказу, як ты сам, пра сваё прыйсце на зямлю, пра сваё жыццё, муку, смерць і ўваскрашэнне. Хто верыць у мяне, нават калі памрэ, жыць будзе. Я дарога, праўда і жыццё. Я альфа і омега. Штодзённае чытанне Евангелія дасць мне адказ на ўсе пытанні, якія мяне хвалююць. Твоей обороне отдаемся.
Świętая Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas od wsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.